Рэканструкцыя тэатра лялек пачалася яшчэ 7 год таму. За адсутнасці фінансавання прыпынялася. Зараз грашовага пытання няма. Аб'ект уключылі ў праграму падрыхтоўкі да тысячагоддзя Брэста. Агульны кошт работ каля 30 мільёнаў рублёў. Фінансуецца з абласнога бюджэта. Зараз на аб'екце працуюць каля 100 рабочых. Заказчык праекта – Брэсцкае абласное управление капитального будаўніцтва. Генеральный подрядчик – будаўнічы трест номер 8. Фактически выполнены общестроительные работы. Ведутся чистовые, мы приступили к чистовым отделочным работам, сантехнические, черновые электрические работы закончены на объекте. Фактически объект готов на 80-85%. Сердце театра – сцена. Специально для вырашэння розных творчых задач прадугледжаны прыёмы для падачы рэквізіту. Наладжваецца сістэма асвятлення. Глядзельныя залы будуць аддзелены кулісамі. Вялікая зможа замясціць да 200 наведвальнікаў, малая – до 70. Прадугледжаны тут и VIP-ложы. До конца года мы должны в новых ценах выполнить на 400 тысяч рублей, основная часть которых денег приходится на стоимость оборудования сценического и стеновой коробки. И это мы планируем закупить оборудование до Нового года. После Нового года приступим уже официально к монтажу. Для наладжвання творчага працэсу прадугледзелі ўсе дробязі. У тэатры з'явяцца цэхі для пашыву дэкарацый, мноства грымёрак і нават музей лялек. У вокнах фасада хутка з'явіцца рознакаляровае шкло, асацыяцыя з калейдаскопам. Цікавая знаходка праекта і спецыялізаваны фонтан-ручай, які будзе сустракаць гасцей на ўваходзе. Разам з тым тут будуць чакаць не толькі гледачоў, абсталююць спартыўную залу і памяшканне для гурткоў, а таксама кавярні. Для детей здесь будет интересно. Интересно, занимательно, различные кружки, спектакли и те программы, которые будут организовывать наши театральные коллеги, безусловно, привлекут внимание жителей города и области. Плануецца, што сваіх першых гледачоў абноўлены тэатр лялек запросяць напрыканцы 2018 года. Евгения Мороз, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».